Вядома, што цяперашні час стаў асабліва цяжкі менавіта для медыкаў. Персанал установ аховы здароўя як ніколі адчувае патрэбу ў дапамозе. Са зваротам да насельніцтва выступіў галоўны ўрач Гомельскага абласнога клінічнага шпіталя інвалідаў айчыннай вайны. Зараз у гэтай установе назіраюцца кантакты першага ўзроўню. Я призываю вас благоразумію к тому, што нужно соблюдать меры повышенной безопасности и ограничения. На сегодняшний день ношение масок – это обязательно. Сейчас нужно беречь себя и поберегите нас, медиков. Працаўнікі медицины нагадывают, выконываючы правила безопасности, вы оказываете им неоценную допомогу.